Эфіру програма «Навін регіону» у студії Олена Мельщенкова. Вітаю вас сьогодні у випуску. Медалем за виратоване життя угонорована старшиня Чаузького райвиконкама. Супрацовництво на будучині в Могилевскую область наведав надзвичайний полномоцний посол Молдови у Республіці Білорусь. Спецпремію Могилевского гарвиконкама досягнення уручить 28 червня. Больш подробязно про одного з її лауреатів далі у випуску. Старшиня Чаузького райвиконкама Сергій Драздовський указом президента Беларуси узнагороджены медалем за выратованное життё. Нагадаем, у студені гэтага года в вёсцы Галуў за старшиня райвиконкама выратаваў чалавека з дома, які гарэў. У гэтым яму дапамог участковы інспектор міліцыі Чаузского РАУС Александр Барсуков. Паводле указа дзяржаўных узнагарод таксама удастойны яшчэ 57 чалавек, прадстаўнікоў у розных сфер дзейнасці. Для супрацоўніцтва ёсць вялікія рэзервы. Надзвычайны паўнамоцны пасол Малдовы Віктар Сарачан сустрэўся з кіраўніком Магілёўскай вобласці Уладзімірам Даманеўскім. Абмяркоўвалі розныя тэмы, але прыярытэт надалі эканамічнаму і гандлёваму супрацоўніцтву паміж рэгіёнамі. Дарэчы, Малдова для Магілёўшчыны адзін з надзейных партнёраў. Гэта краіна займае чацвёртую пазіцыю па экспарце і тавараабароце пасля Расіі, Украіны і Казахстана. Сёлета тэмпы росту імпарта з Малдовай склалі 218%. Есть идея открытия торгового, вернее, не торгового, а комбината детского питания в Могилеве или в области Могилевской. Это имеется в виду поставка продукции овощной или фруктовой в Беларусь и производство здесь. У нас есть давние связи по поставке семян кукурузы, и мы сегодня эту тему обсудили. Это очень серьезная тема. Мы поставляем туда лифты, поставляем наши древесно-стружечные плиты, продукцию химволокно, тракторы. И сегодня с послом говорили, опять же, не только о каком-то товарообмене, торговле, но и создании каких-то кооперационных, установлении кооперационных связей и созданию каких-то совместных предприятий и на территории Могилевской области, и на территории Молдовы. Бабруйскія трактарабудаўнікі здзівілі наведвальнікаў найбуйнейшай сельскагаспадарчай выставы «Белагра-2017». Мадэльны рад дазваляе задзейнічаць гэтую тэхніку ва ўмовах літаральна ад Арктыкі да экватара. Пра тое, што вынайшлі бабруйскія канструктары гэтым разам. Ангеліна Дзікун. Трактора «Беларусь-421» сегодня называют самым надежным. Аграры десятка краин света выбирают эту технику у Бобруйского завода. Так, сегодня у сборочном цеху собирают модель для Сахалина. В зависимости от клиента мы работаем по заказ нарядам. То есть есть 320-е трактора без кабины. То есть если климат, тропические условия, климат жаркий, то есть кабина там в принципе не нужна. Так все ориентировано на клиента. Сошел с конвейера трактор «Беларусь-451», который готовы работать в любых климатичных условиях. Идею створения продиктовали клиенты среднеазиатского рынка. У них было требование это модернизировать 421 трактор, сделать на нем металлическую облицовку капота, металлические крылья, максимально упростить его, для того, чтобы он выполнял свои функции на обрабатываемых полях и на всех условиях агрегатирования. То есть прицепы, фрезы, культиваторы. Трактарабудаўнікі кажуць, что цалкам арыентаваны на клиентов. Маўляў, патрэбен им кабриолет, значит, будзе без даху. Так что с года в год колькасць краін заказчыкаў расте. За этот год мы отгрузили первые трактора в Бангладеш. Попали 50 тракторов ушла, с ним была навеска. Отгрузили три трактора первых, фактически, ну, три первых трактора в Грецию отгрузили. Значит, возобновили поставки мы в этом году в Никарагуа. Новую партию грузили в Доминиканскую республику. Значит, сейчас ведем переговоры с рядом африканских стран по поставке нашей техники. Сегодня для Вьетнама, Пакистана и Камбоджи завод тракторных деталей и агрегатов уносит незначные изменения у модели тракторов «Беларусь-310» и «410». У их также будет металличное облицование и минимализм у оснастцы для полегчения конструкции и потонения кошту, как потребуют замежные партнеры. Ангелина Дзікун, Иван Баравы, «Новин регион» из Бобруйска.
3 липеня – галоўнае свята краіны, дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Запрашаем на канцэрт заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь аркестра народных інструментаў імя Леаніда Іванова. Пачатак о 19 гадзіне на плошчы Славы. У 20:30 усіх магіляўчан і гасцей горада чакае святочная шоу-праграма «Наша земля, наша радзіма Беларусь». Удзел у ёй прымуць лепшыя творчыя калектывы Магілёва і Бабруйска. Салісты Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь Анастасія Москвіна і Уладзімір Пятроў. Лаўрэат спецыяльнай прэміі імя Уладзіміра Мулявіна на міжнародным фестывалі мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску Марыя Васілеўская. Знакаміты беларускі гурт «Тяні толкай», а таксама зоркі расійскай эстрады Олег Газманаў, Алексей Вараб'ёў і гурт «Френды». У рамках свята на плошчы Славы пройдзе рэспубліканская акцыя «Спяём гімн разам» і святочны фейерверк «Салют». Прыходзьце святкаваць разам. Падрабязнасці на сайте moghfilm.by. Новыя методыкі ў хірургічнай панкрэаталогіі, аперацыі пад ультрагукавой навігацыяй і інтрааперацыйная дыагностыка. Хірургічнае аддзяленне Магілёўскай бальніцы нумар 1 стала піянерам на Магілёўшчыне па ўкараненні самых перадавых метадаў і аперацый. За такую дзейнасць загадчык аддзялення ўстановы названы лаўрэатам спецыяльнай прэміі «Дасягнення Магілёўскага гарвыканкама». Гэтай пацыентцы робяць малаінвазіўную аперацыю пад ультрагукавой навігацыяй. З такімі аперацыямі колькі год таму Магілёўская бальніца нумар 1 была піянерам у вобласці. Цяпер такія ўмяшальніцтва адны з самых запатрабаваных для пацыентаў вобласці з рознай паталогіяй. Яны мала траўматычныя, прыносяць добры эканамічны эфект і не надта складаныя, гаворыць загадчык хірургічнага аддзялення Дмітрый Сарокін. Штодня ён праводзіць 2-3 аперацыі рознага характару. Самая сложная аперацыя, которую я выполнял в своей жизни, это панкреатодуоденальная резекция. Это операция, которая выполняется при доброкачественных или злокачественных новообразованиях головки поджелудочной железы. Это действительно сложная, напряженная, очень длительная и ответственная операция. Дмітрый Сарокін працуе ў Магілёўскай бальніцы нумар 1 болей за 20 год. За гэты час стварыў каманду спецыялістаў, з якой і здолелі ўкараніць перадавыя методыкі. У хірургічнай панкрэаталогіі, інтрааперацыйнай дыагностыцы. Нідзе ў вобласці, акрамя гэтай установы, не праводзіць лапараскапічнае ультрагукавое даследаванне. На сегодняшний день хирургия – это не отрасль работы одного человека. Без команды, без единомышленников, без тех специалистов, которые нацелены на какой-то общий результат и одержимы основной идеей хирургической, это какая идея? Внедрение новых, сложных, интересных операций, которые помогают нашим пациентам. Без этого, конечно, состояться хирургу, заведующему отделению, наверное, очень сложно. 28 червеня Дмітрый Сарокін у ліку іншых магілёўчан, якія зрабілі адметны ўнёсак у развіццё Магілёвай вобласці, атрымае спецыяльную прэмію Магілёўскага гарвыканкама «Дасягнення». Крыстіна Кранкевіч, Дзяніс Бутылін, навіны рэгіёна. Першыя ў жыцці падарункі атрымалі новароджаныя гарадскога радзільнага дома Магілёва. Такі прыемны сюрпліз немаўляты і іх матулі атрымалі ад валанцёраў БРСМ і руху «Добрае сэрца». Пусть ваш ребенок растет здоровым, крепким, на радость своим родителям, ну и, конечно же, достойным гражданином своей страны. Спасибо огромное, очень приятно. Гості завіталі якраз пасля кармлення. Малышы спакойныя і маці задаволеныя. Вышыванка – гэта своеасаблівы шыфр, паслання ад продкаў, які павінен ахоўваць, тлумачаць валанцёры. І калі табе ўсяго толькі некалькі дзён, гэта вельмі важна. Это символ солнца, он звучит как возрождение, и чтобы у вашего ребеночка все было хорошо, чтобы он здоровеньким рос. Спасибо большое. Мне вот действительно это очень понравилось. Как все-таки так и ну, в условиях все-таки стресса и так далее, положительные эмоции, все-таки это очень-очень приятно. Очень красивая вышивка на них. Я думаю, в нашем гардеробе она будет появляться. Таких распашонок хопіць на ўсіх. Актывісты БРСМ і валанцёры руху «Добрае сэрца» набылі іх за ўласныя сродкі і нанеслі нацыянальны арнамент. Адміністрацыя бальніцы запэўнівае, такіх падарункаў спатрэбіцца шмат. За апошні год у роддоме нарадзілася 3,5 тысячы немаўлят. Количество родов у нас не уменьшилось. Проводится реконструкция родильного дома, в частности, блок Б идет под реконструкцию. По его окончании будет реконструирован весь родильный дом.
До 3 липеня волонтеры обещают наведать усе родильные дамы. Распашонки отрымают сотни немаулят. Олеся Рыбалка, новины региона. Еще больше цікавых новин на нашем сайте tvrmogilyov.by. А я с вами развитываюсь. До встречи.